Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і будзем мы гэта рабіць у нашым рэгулярным эфіры з эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Натальяй Васілевіч. Добрый дзень, Наталья. Усіх вітаю, спадзяюся, надвор'е у вас там, дзе вы мяне глядзіце, добрае, не горшае, чым у мяне. Ну, не ведаю, у Варшаве, адкуль мы вас тут на вас глядзім на экран праз Zoom, дождж ідзе, пахмурна, так что, ну, нормально, не снег, і то добра. О, добра, да. Наталья, давайте адразу, не адцягваючы на конец нашага эфира, як мы любім самыя скандальныя тэмы абмяркоўваць у канцы, давайте сёння пачнем з іх, тым больш што вашу так досыць такую эмацыйную рэакцыю выклікала навіна, якая была учора апублікаваная на сайце Еўрарады пра, я цытую, нечаканую сувязь паміж Байсол, ізраільскім філатропам Леонідам Неўзліным, і вот што дзіўна ў дадзенай сітуацыі апынулася афіцыйным кіраўніком фонда Віталем Моцкусам, які служыць у экзархаце сусветнага патрыархата у Літве. Наталья, у чым тут сувязь, якая тут сувязь і што вам бачыцца ў гэтай сувязі, таму што тут ужо напрыдумалі ўсяго, што Байсол праз вось святара Моцкуса падтрымлівае той же самы Неўзлін, а Неўзліна звязваюць з нападам на Волкова і, карацей кажучы, там вогуле з не вельмі такімі добрымі справамі. Усё накручваецца, пачынаюцца нейкія дадумкі. Як вам бачыцца гэтая сітуацыя? Мне гэтая сітуацыя бачыцца як такая класічная тэорыя змовы. Калі мы бярэм розныя элементы, якія выпадкова ў нейкіх там аспектах перасякаюцца, і робім з гэтага цэлую нейкую такую загадкавую тэорыю. На самой справе, на мой погляд, усё проста. Сапраўды святар Віталій Моцкус вядомы і для Беларусі чалавек, і для Літвы. Ён узначальвае Байсол. Ён з'яўляецца грамадзянінам Літвы, у яго досвед у менеджерскім кіраванні ёсць вельмі вялікі. Ён разбіраецца там у бухгалтэрыі, там у афармленні дакументаў, і таксама вельмі пагружаны ў беларускую тэму. Напрыклад, яшчэ калі ён быў у маскоўскім патрыархаце, пастаянна 25 сакавіка ён служыў малебны, напрыклад, за Беларусь на Дзень волі, сам вучыўся ў Беларусі, па сям'і свае звязаны з Беларусю, як бы вельмі заангажаваны у беларускую справу. Мы, як хрысціянская візія, таксама з ім даволі шмат супрацоўнічалі. Ён нам дапамагаў, і людзей, якіх мы вывозілі, эвакуявалі з Беларусі, сустракаў на мяжы, стаяў начамі там на сваім аўтамабілі. Ён там і дапамагаў тым, хто вымушаны быў выязджаць у першыя гады пасля 20-го года, неяк афармляў ім дакументы і гэтак далей. То бок ён у гэтую тэму дапамогі беларускім уцекачам быў вельмі істотна заангажаваны, таму нічога дзіўнага няма ў тым, што ён узначальвае вось гэты фонд Байсол, адну з асноўных арганізацый, якая займаецца дапамогай тым, хто мае патрэбу з беларускай супольнасці у замежжы, а таксама і ў Беларусі. Ось гэта, канешне, так моцна не афішавалася, таму што як бы такіх задач нейкіх стратэгічных ён не прымаў, яго больш, скажем так, фармальная гэтая пасада. І таму як бы не было нагоды проста пра гэта гаварыць і асабліва на гэта звяртаць увагу. Таму тут як бы я не бачу ніякай праблемы. Іншае пытанне, што ёсць сапраўды інфармацыя ад самога спадара Неўзліна на ягоным сайце, што ён падтрымлівае экзархат, літоўскі экзархат Канстанцінопольскага патрыархата ў Літве, але па сутнасці любы чалавек можа. Я таксама падтрымліваю гэты самы экзархат, у тым ліку, калі прыязджаю на службу ў беларускі прыход наш, я заўсёды ахвярую капеечную нейкую туды. І інфармацыйна таксама падтрымліваем, і гэтак далей. То бок, таксама любы чалавек, які мае жаданне падтрымаць нейкую царкоўную структуру альбо грамадскую структуру, яму ж ніхто гэтага не забароніць. І дзякуй. Я ведаю, што спадар Неўзлін даволі такі скандальная асоба, але часам, калі ён робіць, ведаеце, як гадзіннік, нават які зламаўся,
часам паказвае слушны час раз на суткі, да, ці там раз на 12 гадзін. Таму вот я лічу, што спадар Нёзлін вельмі добрую справу робіць, тое, што ён, я не ведаю, якія аб'ёмы той дапамогі, які ён вылучае на гэты экзархат, чаму ён так вырашыў, можа ён праваслаўны, можа ён просто хоча, вот яму падабаюцца нейкія людзі, можа нейкія агульныя знаёмыя ёсць, ведаеце, таму што літоўскі экзархат таксама і для расійскай апазіцыі у выгнанні стаў месцам, куды яны могуць прыходзіць. У іх страціўся давер да РПЦ, да маскоўскага патрыархату, і вот яны ходзяць, і там і журналісты ёсць незалежных выданняў расійскіх, і палітыкі, і актывісты розныя. Ну, хто параіў спадару Нёзліну, сказаў, ведаеце, у нас такая класная царква, у нас там такія бацюшкі добрыя, дайце грошы вот на іх развіццё. Я тут казаць не магу, то есть гэтых сувязей усіх не ведаю, але тое, што так адбываецца, ну, гэта як бы хоць нейкі плюс у карму спадар Нёзлін гэтай дапамогай сабе атрымаў. Тое, што там скандальна, вы думаеце, ведаеце, у Літве людзі, ну, не вельмі разбяруцца. Я вам магу сказаць, што да таго моманту, як выйшла нейкае расследаванне вот недавно, да, пра Байсол, не пра тое, што спадар Нёзлін фінансуе нейкія там СМІ, типа Хартыя 97, змагаецца з Байсолам і Сціхановскай. Ну, для мяне гэта было навіной, таму што я там доўгі час была падпісана Сота Project, ёсць такі, а ёсць Сота Vision, да, вот гэта інфармацыйная суполка, якая неяк раней была з ім звязаная. Я доўга не магла зразумець, у чым розніца, што гэта за дзве соты, і ну, мне здавалася, што гэта адно і тое, што бок нават я, як чалавек заангажаваны ў палітыку, інфармацыйную нейкую дзейнасць, я не ведала, што гэта такое. Таму ну, чакаць ад людзей, што яны будуць разбірацца, хто там каму кім даводзіцца, ну, цяжка. Трэці аспект, на які я хочу звярнуць увагу. Бачыце, як бы можна было б так падумаць, да, што калі там хтосьці дае грошы, то, магчыма, нейкі мае ўплыў. Але калі мы па сутнасці паглядзім, недавно быў, дарэчы, скандал у нейкіх таксама расійскіх тэлеграм-каналах, я бачыла, што а як гэта Нёзлін падтрымлівае там нейкі прыход літоўскага экзархату у Літве, а пры гэтым там адбываюцца паніхіды па Алексею Навальным. А па ідэі Нёзлін і ФБК, Навальны, гэта як бы дзве супрацьлеглыя нейкія палітычныя сілы, яны адна з адной змагаюцца, пастаянна скандаляць, то бок выглядае на тое, што Нёзлін ніякага ўплыву на вызначэнне парадку дня самога царковнага жыцця, там ці нейкага там палітычнага, публічнага жыцця літоўскага экзархата не мае. Больш за тое, калі вы памятаеце, недавно быў нейкі тэкст на Соце, ну, хто сочыць, я не ведаю, можа, ніхто не сочыць, але тэкст пра Байсол, што там нейкія сувязі малявалі, таксама вельмі такая класная была тэорыя змовы пра тое, як там у беларускай дыяспары, СМІ, розныя фонды, як яны там адзін з адным звязаныя, хто там кім, каму і што, і так далей. Вось, і менавіта там ужо было напісана пра тое, што, прычым гэта было супраць Байсола, там Байсол вельмі моцна крытыкаваўся, і ў тым ліку узгадваўся той самы святар, пра якога пісалі як бы ў негатыўным сэнсе. Вот паглядзіце, нейкія там святары былі з маскоўскага патрыархату, супрацоўнічаюць з Байсолам. Напэўна, неяк маскоўскі патрыархат на Байсол уздзейнічае, да? То бок самі людзі з гэтай тусоўкі блізкай да Нёзліна, якія праводзілі расследаванні пра Байсол, яны і зведаць не ведалі, хто такі Моцкус і як ён можа быць звязаны вот з гэтымі всімі рэчамі. То бок, разумееце, гэта як бы сапраўды элементы, якія раптам у нейкую такую карціну складаюцца, хаця ніякіх падставаў для таго, каб выводзіць адтуль нейкія там сувязі няма. Вось, таму я б аддала перавагу таму, каб на гэта глядзець цвяроза, вот, просто бачыць так, што ёсць такі элемент. Сапраўды, праваслаўны святар з'яўляецца кіраўніком Байсола. Выдатна, ну, што ў гэтым такога? Нейкі расійскі алігарх дапамагае царкве. Ну, малайчына, хай дапамагае, хоць чымсь штосьці зробіць добра ў сваім жыцці. Все, два факты звязаны. Тут трэцяга элемента, мне здаецца, што тут некай взаимосувязі такой, ну,
знайсці немагчыма. Таму да, як клікбейт для тэлеграм-канала, там для твиттера, ну так класна вот закінуць такую штуку, але ну па выніку, калі будзем разбірацца, то мы там не пабачым ніякіх рэальных сувязяў, і я заклікаю ўсіх, да, нават Еўрарадыё хайпіць на таких вот вось інфармацыях, да, такія ключавыя словы і гэтак далей. А пры гэтым, ведаеце, часта Еўрарадыё таксама крытыкуюць: у вас пастаянны эксперт Усаў такі ёсць, Павел, памятаеце такога? А вот Павел Усаў рэгулярна выступае таксама на соце там ці на нейкіх СМІ, якія звязаныя з праектам Неўзліна. Так можа праз Усава Еўрарадыё неяк звязана з Неўзліным, вы Зміцер, можа таксама? Не, що ж вы запрашаеце Усава? Не, Неўзлін вам за гэта плаціць. Ну так, слухайте, я уже нават заблытаўся, колькі і чыіх ушэй з-за мяне тырчыць. Мне уже казалі, што з-за мяне тырчаць вушы Франака, вушы Пазняка, зараз яшчэ вушы Неўзліна окажутся. Но я уже не кажу про вушы Натальи Василевич. Да, вушы, вусны, руки. Ведаеце, таму, бачыце, можем, я вот за 3 хвіліны придумала вам новую тэорыю змовы, і таксама, здаецца, усе элементы нібыта адпавядаюць фактам, вось, але высновы, думаю, што вам было б не вельмі прыемна, каб чарговыя вушы вам наклеілі. У вас вус адклеіўся, у вас вушы адклеіліся. Наталья, але ўсё ж таки, калі мы гэтае закранули, ну, можа быть, вы больш у курсе, можа пасля учорашняй публікацыі размаўлялі са святаром, якога добра ведаеце. То есть адразу ўзнікла пытанне, то есть вот, а чаму святар как бы і узначае, ну как бы кіруе дзесьці там фондам Байсола, якое там навошта ён там быў, якія яго мэты. Потым как бы, ну вот, гэты святар у Байсоле, факт, гэты святар мае дачыненне да вось епархіі. Факт. Неўзлін дае грошы на епархію? Дае. І вот как-то вот і што думаць? Дарэчы, вот вы звязваліся са святаром узгаданым? Ну, так, ну, ведаеце, гэта вельмі заняты святар. Напэўна, самы заняты чалавек у свеце, которого я ведаю. Вось, таму што гэта чалавек, які займаецца вельмі шмат якімі справамі, вельмі шмат дапамагае іншым людзям. Так, я яму спрабавала з ім учора звязацца, расказаць яму, падзяліцца з ім вось гэтай інфармацыяй, якая нібыта яму закідаецца. Вось, але ну што, я в прынцыпе так ведаю, чым займаецца літоўскі экзархат, да? Ён бачна, чым займаецца. Мы бачым беларускі прыход, чым займаецца. Таму, ну, што пра яго спытаць? Колькі грошай канкрэтна Неўзлін вам выдзяляе? Ну, это таксама, як бы, не вельмі прыстойнае пытанне. Я таксама, ведаеце, калі мы ў царкве кідаем вось там свае там 5, 10, 3 евро, там ці 25, то, звычайна, людзі не глядзяць у той бок, хто, ну, на свайго суседа, колькі сусед паклаў, да? Як бы, гэта лічыцца, як бы, не зусім прыстойнае жестам, да, глядзець, колькі паклаў там той ці іншы чалавек. Вось, ну што, як бы зразумела, што нейкая такая сувязь з нібыта расійскім алігархам, яна, ну, нібыта не зусім прыемная для чалавека, вот, ну, як бы, што яго раптам зрабілі нейкім агентам там кагосьці. Вось, але ну, факты ёсць, ну, я бачыце, я вам расказала, як гэтыя факты ну, паміж сабой на самой справе не звязаны, і што супярэчыць сувязі паміж гэтымі фактамі. Вот, калі ёсць там нейкія канкрэтныя пытанні, нейкія канкрэтныя падазрэнні, ну, давайте разбярэмся з гэтымі канкрэтнымі падазрэннямі. Але, ну, што, ўсё ж такі Віталіус Моцкус там ніяк святар. Ён там не кадзіць памяшканні Байсола, там, не ведаю, не спавядае Андрэя Стрыжака і гэтак далей. Ён там выконвае менеджерскія функцыі, да? Ён як бы кіраўнік арганізацыі, ён ставіць подпісы на дакументы, ён там, я не ведаю, налічае нейкую зарплату, там, я ж не ведаю, унутранай кухні Байсола, і ведаеце, ну, для нас, для беларусаў, з аднаго боку мы б хацелі празрыстасці, але з іншага боку мы павінны разумець,
што байсол працуе з вельмі ўразлівай інфармацыяй. Мы не можам патрабаваць цалкам адкрытай інфармацыі, хто там супрацоўнікі, таму што байсол з'яўляецца экстрэмісцкім фарміраваннем, да, экстрэмісцкай арганізацыяй, прызнаную ў Беларусі. Таму, калі мы будзем ведаць, хто там іншыя супрацоўнікі, на іх могуць завесці крымінальныя справы адразу. Таксама прыйдуць з піратрусамі да іх дадому, іх сваякоў пачнуць неяк пераследаваць. Мы не можам і пра канкрэтных атрымальнікаў дапамогі заўсёды заяўляць, таму што многія з іх з'яўляюцца ўнутры Беларусі знаходзяцца. І гэта само атрыманне дапамогі ад байсола становіцца для чалавека прычынай пераследу. Мы не можам як вырадаўцу байсола заўсёды ведаць, таму што гэта фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці. Бачыце, як бы ёсць многія пытанні, на якія лепш, калі яны ніякага я просто не разумею, навошта нейкія рэчы ведаць, якія паставяць пад пагрозу вялікую колькасць людзей, калі яны нічога не вызначаюць. Дзеля цікаўнасці, я думаю, што ёсць іншыя цікавыя тэмы, сапраўды, якія выклікаюць подазренні у нейкіх там злоўжываннях, там не ведаю, яшчэ чымсьці, на які можна звярнуць увагу. От у дадзеным выпадку я не бачу ніякіх злоўжыванняў. Мы не бачым што, як оно можа паўплываць і на што галоўнае можа паўплываць. То бок такая загадкавая сувязь, якая па сутнасці ніякай у рэчаіснасці не мае ніякага эфекту на сённяшні момант, прынамсі. Ну што ж, добра, у прынцыпе, пакуль што не будзем, можа быць, сапраўды пашыраць гэтую тэму, паглыбляць, шмат нюансаў, шмат каго можа зачапіць, але вось гэтым сваім тлумачэннем таго, што можна, што не можна у сферы празрыстасці і справаздачнасці па аказанай дапамогі, скарыстаных грашэй там і гэтак далей. Ну, я думаю, што вы можете, ваше бачанне не супадзе з бачаннем усіх фактычна крытыкаў, якія патрабуюць ад усіх, там пачынаючы ад офіса Ціхановскай і заканчваючымі фондамі дапамогі, каб яны шчыра, адкрыта і празрыста расказалі усім і пра ўсё, ад апошняга да канкрэтнай капейкі і еўрацэнта і імя чалавека, які атрымліваў, які перадаваў, усё астатняе рабіў. Я кіраўніца арганізацыі, фактычна, да, хрысціянская візія для Беларусі называецца моя арганізацыя, і пакуль толькі 3 чалавекі грамадзян Беларусі з гэтай арганізацыі звязаны у рашэнні КДБ па прызнанні нашай арганізацыі экстрэмісцкім фарміраваннем. Безумоўна, нас людзей больш. І мы стараемся людзей не свяціць, да? Таму што калі мы будзем паказваць, хто у нас там нейкім накірункам працы займаецца, мы будзем просто гэтага чалавека падстаўляць пад рэпрэсіі, ягоную сям'ю ў Беларусі падстаўляць пад рэпрэсіі. У мяне адказнасць, мяне зараз цікавіць больш не там крытыкі, хай мяне за гэта крытыкуюць. Але я ведаю, што ў мяне ёсць людзі, за якіх я несу адказнасць, якія працуюць, і моя задача ніякіх не падставіць, ніяк не зрабіць іх жыццё горшым. Вось. І таксама, ведаеце, што тычыцца фінансавання, гэта таксама я за празрыстасць. Я хочу, каб все было безнаяўнымі разлікамі, каб все было адкрыта, каб все магчыма было прыйсці праверыць і кожны цэнт гэта праверыць. Але, ведаеце, нават калі сказаць, хто там грантадаўцамі з'яўляюцца, там некаторыя фонды, а фонды, за якімі працуе хрысціянская візія, напрыклад, гэта фонды царкоўныя. Мы працуем з царкоўнымі арганізацыямі ў першую чаргу. І у іх ёсць нейкія праекты ўнутры Беларусі. Вот як вы думаеце, гэтым фондам падзякуе беларускі ўрад за тое, што яны дапамагаюць таксама нейкім экстрэмісцкім фарміраваннем? Не, безумоўна. Таму хацелася бы празрыстасці, хацелася б падзякаваць усім, хто там дапамагае, да? Але дапамога зараз, любая падзяка за фінансавую дапамогу, там людзі прысылаюць на PayPal рахунак, да, вот фарміруюцца нейкія, я, дарэчы, сама адпраўляю грошы у хрысціянскую візію, пастаянная падпіска стаіць на тое, каб грошы адпраўляць. Я не могу просто дазволіць гэтай інфармацыі хоць неяк стаць публічнай, таму што я разумею, наколькі гэта ўразлівая інфармацыя, наколькі гэта інфармацыя можа пашкодзіць рэальным канкрэтным людзям
сёння і цяпер і ў Беларусі па-за яе межамі. Вось таму я лічу, што прыйдзе час, мы ўсе дадзім справаздачу за кожную патрачаную капейчыну. Вот. А так фонды самі вызначаюць і свой аўдыт, і як яны правяраюць інфармацыю, і рахункі там ім паказваеш, там распіскі, там не ведаю. Все ж гэта таксама зараз наяўнымі ніхто не плаціць, усё праходзіць праз нейкія рахункі, праз цэлую сістэму, якую можна вельмі лёгка адсачыць. Таму я думаю, што мы маем адказнасць таксама як публічныя асобы, як журналісты, маем адказнасць, каб ад нашых дзеянняў не пацярпелі людзі. Вот мы там крытыкавалі Антона Матольку, да, за тое, што атрымаўся доступ да ягонага чату, і колькі цяпер ідзе пасадак па Беларусі, колькі людзей затрымліваюць, колькі людзей пераследуюць крымінальна па справе Гаюна. Вось, але як бы мы ж не можам просто ўзяць таксама адкрыта расказаць, хто як грошы нам даў, хто як грошы ад нас атрымаў. Таму што гэта будзе падстава для людзей. Таму давайте наберемся неяк цярпення, зразумеем, што мы жывем не ва ўмовах такой, там, дзе гэтая празрыстасць можа існаваць, мы жывем ва ўмовах падполля, мы жывем ва ўмовах як бы агентурнай падпольнай дзейнасці цяпер. Вся наша грамадзянская супольнасць жыве. Таму выбачайце, даводзіцца змірацца з тым, што вот такая у нас сітуацыя. Это не мы гэтую сітуацыю стварылі, і не мы хацелі, каб яна існавала. Наадварот. Заўсёды любы чалавек, які працуе ў грамадскім сектары, ён абаронены празрыстасцю. Празрыстасць — это тое, што абараняе нас. Вось, а не тое, што стварае вот это все мутныя схемы там, яны робяць нас уразлівымі. Таму, на мой погляд, я за празрыстасць, але мы павінны жыць тут і цяпер і быць рэалістамі. Рэалістамі таго, наколькі гэтая празрыстасць магчымая, наколькі яна немагчымая. Вот, а тым больш, да, як бы за сябе казаць, але за іншых іх падстаўляць, таксама я лічу, што гэта было б не вельмі добрым крокам. Нічога, Наталья, вот дагаворыцеся, прыйдзе па вашую душу вядомы блогер-выкрыватель, пазафракцыйны дэлегат каардынацыйнай рады, і разбярэцца, чые там вушы за вами тырчаць, там Неўзліна, Машэнскага. А хто там? Я просто нават не ведаю, хто там за блогеры в координаційній раді, які вушы дзесьці шукаюць. Я нават не ведаю. Вы ўжо зусім у іншай рэчаіснасці жывіцё. Вы што, не ведаць пра Петрухіна і все яго выкрывательскія... Петрухін. Ага, вот. Что, страшно стало? Нешта я такое чула, но, шчыра кажучы, як бы вельмі цяжка яго кудысьці... Я не сачу за дзейнасцю спадара Петрухіна, нават не ведаю, у якой краіне ён жыве, вот, і нават за координацыйнай рады таксама не сачу. Ну все, я не знаю. Я уражена вашей інфармаванасцю пра унутранае жыццё маргінальных супольнасцяў. Так, давайте мы про ўнутранае жыццё, не ведаю, наколькі маргінальная супольнасць, але ўсё ж таки про сінод расійскай праваслаўнай царквы, які раптам устаў нейкую такую незразумелую позу і вырашыў, я так разумею, паказаць праваслаўнай беларускай праваслаўнай царкве, хто ў праваслаўным храме гаспадар. Я пра вось гэтую іх патрабаванне, каб яны паўсюль указывалі, што это не просто беларуская праваслаўная царква, а маскоўскага патрыархата, не абы што не на наш будзе сказана. Але як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю? На мой погляд, таксама нейкая істэрычная і таксама нейкая тэорыя змовы, таму што у Маскве там пабачылі раптам новы статут. Мы, дарэчы, яго не пабачылі, новага статута, ён чымусьці закрыты для публікі. Вы ведаеце, што цяпер ідзе перарэгістрацыя рэлігійных арганізацый, она ўжо скончылася, па ідэі, гэтай перарэгістрацыя рэлігійных арганізацый, і раптам выявілася, нехта зліў інфармацыю, што у статуце беларускай праваслаўнай царквы выкарыстоўваецца назва беларуская праваслаўная царква, а не беларускі экзархат маскоўскага патрыархата, ці там беларускі экзархат рускай праваслаўнай царквы. Раптам выявілася, што ў статуце никакого там маскоўскага патрыархата, можа ён там дзесьці ёсць, але вот неяк не свеціцца.
І адпаведна у Маскве адразу спрацавала сігнальная кнопка аўтакефалія, яны забылі, што яны ў маскоўскім патрыархаце. Па ўсім свеце РПЦ распадаецца, зараз ніхто не хоча сябе асацыяваць з маскоўскім патрыархатам, а тут раптам і беларусы. Вот здавалася б, свае людзі, рускі са знакам якасці, а тут яны раптам адмаўляюцца ад знака якасці такога, як маскоўскі патрыархат. Што-то ім он не вельмі падабаецца, такі знак якасці. І сталі на беларускую праваслаўную царкву ціснуць. Называйцеся так, як мы вам скажем, Белоруссия. Ведаеце, как любят нас повучить. Вы никакая не Беларусь. У нас у словнику написано Белоруссия. И не смейте вот эту Не-не-не, тут неправильно. Сківіца рускага чалавека не прыстасаваная для вымаўлення слова Беларусь. Да, ну вот адпаведна спрацавала тая псіхалагічная штука, што что-то у них какой-то национализм, напэўна, там прачнуўся, і вот яны вырашылі, што они какая-то там беларуская праваслаўная царква і не хочуць асацыявацца з намі. Вось. І это ўсё стварае перадумовы для будучага аддзялення. Вот яны там все такія, мы там за маскоўскі патрыархат, а самі небось унутры там дзесьці думаюць, што вось толькі з'явіцца магчымасць, мы будзем аддзяляцца. І для гэтага у статуце нават этот маскоўскі патрыархат згадваць не будзем. І адпаведна ім пакрыўдзіліся там у Маскве, спужаліся, куды-то беларусы намыліліся ўжо падалей ад нас і вырашылі праціснуць гэта і сказаць: не, мы будзем патрабаваць ад вас, каб слова маскоўскі патрыархат і беларускі экзархат было унутры статутных дакументаў. Вось. І пра гэта заявілі на пасяджэнні сінода, паставілі, напэўна, мітрапаліту Веніаміну, нагадалі, што вы там круціцеся як хочаце, але маскоўскі патрыархат абавязкова впіхніце в гэтую назву дакументу. Все просто тлумачыцца. Вот. А чаму беларуская праваслаўная царква не хоча выкарыстоўваць маскоўскі патрыархат? Ну, давайте запросім у эфір рады мітрапаліта Веніаміна і спытаем у яго, што там адбываецца ў галовах у яго юрыдычнага аддзела, у яго сваёй галаве. В прынцыпе, гэта ўсё лёгка насамрэч тлумачыцца. Гэта традыцыя. З 90-х гадоў, яшчэ пры мітрапаліце Філарэце, БПЦ, все ведаюць, беларуская праваслаўная царква. Так называліся, гэтую назву выкарыстоўвалі. Я тлумачыла ў сябе на канале, дарэчы, што дзіўна, да, калі, напрыклад, называць рымска-каталіцкая царква, там, ці касцёл у Беларусі, беларуская грэка-каталіцкая царква. І потом такой беларускі экзархат. Выбачайце, какой там беларускі экзархат? Слово экзархат, яно прыгожае. Вот хто-небудзь скажыце мне, не, яно не экзархат, нават вымавіць яго сківіца нармальнага чалавека не прыстасаваная для вымаўлення такіх складаных словаў, калі мы гаворым пра царкву. Вось. Таму натуральным чынам людзям прыемней быць царквой, а не экзархатам нейкім, да, не нейкай там кананічнай структуры. Людзі не думаюць у такіх тэрмінах. Все хочуць быць, вот мы з царквы, там царква новая жизнь, царква благодать, а тут беларускі экзархат какой-то. Выбачайце, неяк это не прыгожа, і праваслаўныя атрымліваюцца нейкімі зусім тут вроде как царква большасці, тут нас хрещение Руси там и все такое, а мы какой-то экзархат. Таму вот просто з такіх эстэтычных нават мэтаў было як бы больш адпаведна выкарыстоўваць назва беларуская праваслаўная царква. Людзі прывыклі, і цяпер ім раптам кажуць: вы никакая не царква там, что вы сабе прыдумалі, вы там у нас экзархат, не забывайце сваё месца. Вось. І таксама, як я параўноваю сябе на канале, на беларусаў гэта дзейнічае адмоўна. Любы, нават самы такі беларус без нацыянальнай свядомасці, без чырвона-белага сцяга у сябе ў шафе, на слова Беларусія в любых соцсетках рэагуе тым, што пачынае каменты пісаць: мы не Беларусія, мы Беларусь. Адпаведная рэакцыя будзе ў беларускай праваслаўнай царкве. Чаму нейкія дзядзькі, которые там сабраліся, хочуць нам навязаць нейкую назву, якую мы не хочам? Вот яна не ляжыць нам да сэрца.
Вось і гэта толькі будзе выклікаць такую супрацьвагу. Мне здаецца, што алергія на маскоўскі патрыархат она будзе толькі ўзрастаць ад таго, як кіраўніцтва маскоўскага патрыархата спрабуе сябе паводзіць, не паважаючы людзей, не паважаючы іх ідэнтычнасць, плюючы на іх зверху, да, вот як бы гвалтам прымушаючы сябе любіць і з сабой асацыявацца. Ну, гвалт ні ў якіх стасунках ніколі не прыводзіць да шчырай любові ў адказ. Ён прыводзіць толькі да страху альбо да жадання дыстанцавацца і быць падалей і абараніць сябе, выбудаваць свае ўласныя межы. А гэта якраз і ёсць шлях да аўтакефаліі. Ведаеце, Наталья, я б, конечно, з задавальненнем мітрапаліта Веніаміна запрасіў у студыю Еўрарады, але я думаю, што ён выдатна разумее, што пры ўсім сваім там, можа быць, уяўленні, як ён там трымае Бога за бараду ці таго, хто вышэй за Бога за вуз трымае, але губазіку гэта будзе ўсё адно, і как бы яны не паглядзяць на сан, как бы кінуцца бараніць скрэпы і ўсё астатняе. Але будзем чакаць, калі Андрэй Павук дазвоніцца да мітрапаліта Веніаміна, да? Ну, відаць, да. Там ўсё ж таки распаўсюд не прышыеш у дадзеным выпадку, как бы прыход у эфір это троху іншае, чым дазваніцца па тэлефоне. Так што тут можа пракаціць такі варыянт. Але мне сапраўды вось закончылі тым, што нават сярод святароў і кіраўніцтва Беларускай праваслаўнай царквы ну как бы нема вялікага жадання ісці на там выконваць патрабаванні, якія ім там спусцілі з Алімпа маскоўскага царкоўнага. Але ці не прывядзе гэта да супрацьстаяння, і сапраўды ці стануць яны ў нейкую прынцыповую пазіцыю і скажуць, што мы прывыклі да такога, вот у нас так, і не будзем мы вашыя там гэтыя патрабаванні сінодскія выконваць. Да, ведаеце, ёсць такая італьянская забастоўка. Вось, я думаю, што у контр такія адкрытыя ніхто не пойдзе, але як казалі некалі, не помню, хто казаў, да, такі ёсць выраз, што жорсткасць законаў на Русі кампенсуецца неабавязковасцю іх выканання. І вот так і тут, як бы могуць патрабаваць все што заўгодна, будуць ігнараваць, будуць шлангаваць, будуць адкладаць, пераводзіць стрэлкі. Вот этот будзе працэс такі сабатаж, ён называецца, да, такі ціхі сабатаж, ён будзе працягвацца, таму што, ну, і мы паглядзім, ну, як бы, я не думаю, што у Масквы зараз это будзе першаснае пытанне, яны будуць пра гэта, можа, час ад часу ўзгадваць, але, мне здаецца, ім таксама, у іх няма рэсурса зараз ісці змагацца з гэтым сваім чырвоным сцягам, ісці змагацца за тое, каб БПЦ стала беларускім экзархатам. Ну, будуць там нейкая перапіска, можа, яшчэ там нейкі сінод нешта прыме. Ну, фактычна, што яны могуць зрабіць? Ну, як бы, зрабіць нічога з гэтым няма. Ну, плюс, я думаю, што насуперак Лукашэнку яны таксама не пойдуць. А справа не такая прынцыповая, справа не такая значная, каб, ну, як бы ісці ў такія сур'ёзныя контры з рэжымам Лукашэнка. Губазік можа прыйсці не толькі за мітрапалітам Веніамінам, скажу так. Вот. Ёсць, можа прыйсці яшчэ за кімсьці, калі у іх будзе загад зверху. Вось. Таму я не думаю, што вот этот конфликт будзе занадта разгарацца, і ўсё ж таки все так будзе ў такую фазу сыдзе. Все равно я думаю, што таким маўклівым супрацьстаяннем беларусы умеюць, да, вот просто мы пачакаем, калі труп ворага праплыве каля нас по гэтай рацэ, на якой мы будзем сядзець і лавіць там сваіх карасікаў ці плотку. Вось. Таму я думаю, што все будзе менавіта так развівацца. Беларуская рахманасць пераможа вось гэтую радыкалізм маскоўскага патрыархату. Ну да, я так разумею, што мітрапаліт Веніамін дзесьці там з відам на рэку Свіслач мае апартаменты.
Вот. Ну вот будзе глядзець, як па свіслачы праплыве вот узгаданае. Ну калісьці, дарэчы, праплыла ікона, як мы ведаем, мінская ікона Божай Маці, мы ведаем, што праплыла па свіслачы да нас. Вот. Іконы любяць праплываць па рэках. Магчыма, вот, калі штосьці праплыве. Ну, ведаеце, хаця па свіслачы, да, там плавае не зусім то, што хацелася б бачыць. Не будем удакладняцца. Хаця, ведаць, я зараз бы так хацела паглядзець, што плыве па свіслачы, вот шчыра. Да. Сядзець дзе-небудзь у траецкім прадмесці, піць ліманад і глядзець на свіслач. Да, тым больш, што там можна глядзець і на скажем так, розныя храмы, як каталіцкія, так і праваслаўныя, ну ці наадварот, як праваслаўныя, так і каталіцкія. Але давайте вот да іншай тэмы яшчэ звернемся на заканчэнне нашай размовы, тэму, якую мы з вами не адзін раз у наших эфірах закраналі, і здаецца, нават падчас апошняй нашай размовы мы зноўку гаварылі пра тое, што ну святары усіх канфесій, якія працуюць у Беларусі, знаходзяцца ў такой сітуацыі, што яны вымушаныя нешта рабіць, там, скажем, по патрабаванні рэжыма, там тых же самых карнікаў ці ідэолагаў, каб адвесці удар ад сябе, ад сваіх прыходаў, ад сваіх вернікаў і гэтак далей. Але часам у мяне складваецца такое ўражанне, што яны не толькі выконваюць ну тое, што ад іх патрабуюць, але яшчэ і імкнуцца зрабіць, бегчы на выперадкі, зрабіць нешта вот яшчэ звыш таго, што ад іх патрабуецца, каб вот как бы адвесці ад сябе увагу. Я читаю тэлеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне», на які, дарэчы, раю ўсім подписываться, а таксама на тэлеграм-канал Наталья з 2 Л. Ну і нагадываю про YouTube канал Еврорадио, каб не пропускать наши размовы с Натальей Василевич, подписывайтесь, ставьте свои подобайки и натискайте на звоночек. Так вот, вы пишете, напрыклад, про тое, что православный епископ Туровский и Мозырский Леонид суместно с сакратаром епархии иереем Игорем Скабейко регулярно віншуюць супрацоўнікаў выканкамаў са святамі. Да прыкладу, віншуюць пастаянна з днём народзінаў старшыню гомельска аблвыканкама Івана Крупко. Ну, как бы с одного боку, а что тут такого, с другого боку, ну, а вот как бы, яны что вам, сябры такие, что вы там бяжите яго віншаваць, гэта старшыню аблвыканкама, ці ён там вернік ходзіць там кожную нядзелю і стаіць службу у вашем прыходе. Альбо пишите про тое, что настоятель храма иконы Божьей Матери «Неупиваемая чаша» в деревне Баромка и иерей Сергей Денисчиц освятил военную технику и благословил солдат перед вучэннями. Ну вот как бы, ну вот як вы это тлумачыце? Ну вось, ну ёсць факт. Як гэта патлумачыць? Ну кожны чалавек робіць як бы свой выбор, у яго нейкая свая ёсць логіка, гэта могуць быць нейкія асабістыя стасункі там з кімсьці, гэта можа быць там нейкія погляды палітычныя, гэта просто можа быць такая тэхналогія ўзаемадзеяння з уладамі для таго, каб нейкім чынам выбудаваць вот этот public relations, да, як бы супрацоўнічаць з тымі, хто можа вырашыць твоё пытанне, якое для цябе важнае, просто як бы падтрымліваць такі дыпламатычны контакт. Вось, ну, стратэгія узаемадзеяння. Тут розныя могуць быць рэчы. Дакладна адказаць, што робяць вось гэтыя людзі, якіх вы назвалі, я не магу. Мы просто як бы фіксуем, што такія з'явы ёсць, гэтыя канкрэтныя людзі у гэтым удзельнічаюць, і на мой погляд, для нас, для хрысціянскай візіі, чаму мы спрабуем дакументаваць нейкія такія рэчы? Таму што называнне канкрэтных асобаў, вот канкрэтных святароў, канкрэтных епіскапаў, якія пастаянна удзельнічаюць у такого кшталту мерапрыемствах, дазваляе таксама зняць ціск пэўны інфармацыйны, да, з тых, хто ў гэтым не ўдзельнічае. Як бы развесці, аддзяліць казло ад авечак, пшаніцу ад пустазелля,
показать, что вот ёсць такая модель паводзінаў, але бачыце, там это адзінкавыя ўсё ж такі. Калі мы паглядзім вот сур'ёзна на гэта, мы пабачым, што такія нейкія радыкальныя абуральныя факты альбо факты занадта цеснага супрацоўніцтва такого пастаяннага, яны адзінкавыя і яны складаюцца ў нейкі тренд, але гэты тренд закранае пэўны сегмент святароў, кіраўнікоў беларускай праваслаўнай царквы, і таму на будучыню, нават цяперашні час, тое, чым таксама займаецца хрысціянская візія, бачыце, мы тут і канстантинопольскі патрыархат адной рукой спрабуем выкрыць вот нейкія абвінавачванні супраць іх, і нават маскоўскі патрыархат спрабуем неяк паказаць, ўсё не павінна быць вот усіх замазаць адным колерам, да? Трэба заўсёды вось гэтыя факты канкрэтныя бачыць, высновы рабіць на падставе канкрэтных фактаў і не абагульняць, таму што вот гэтыя абагульненні незаконныя, да, вот у логіцы ёсць такая з'ява, такая памылка лагічная, як незаконнае абагульненне, калі мы адзінкавыя выпадкі распаўсюджваем на ўсіх людзей. Мы спрабуем у сваёй працы, у тым ліку аналітычнай і маніторынгавай працы, рабіць раздзяленне, паказваць, што ёсць і такія выпадкі, і гэтакія выпадкі, і што мы павінны таксама і журналісты, і публічныя асобы не рабіць нейкіх высноваў на пустым месцы і абвінавачваць аднаго чалавека за памылкі іншага. Вось. І я думаю, што гэта такі здаровы шлях, ён дапамагае трымаць вось гэту інфармацыйную прастору, асабліва ў сферы рэлігіі, якая вельмі часта зараз можа выклікаць вот мову варожасці, да, вот нерэдка мы нават сустракаем, і некалі былі ў нас запісы на нашым тэлеграм-канале пра іншыя там тэлеграм-каналы незалежных медый, як бы, не зусім медый, а, скажем, больш такія саматужныя тэлеграм-каналы пра тое, што з'яўляецца мова варожасці, там, дачыненне да святароў як такіх. І мы лічым, што для пабудовы дэмакратычнага грамадства, для пабудовы здаровага асяроддзя мы павінны браць на сябе адказнасць як публічныя асобы, там, ці як прадстаўнікі медый, для таго, каб пазбягаць вось такіх хайпаў, пазбягаць клікбейта, а спрабаваць разбірацца ў кожным канкрэтным выпадку і як бы быць справядлівымі ў сваіх высновах. Безумоўна, хочацца пабольш выклікаць нейкіх эмоцый у людзей, але я думаю, што ўсё ж такі гэта не тая стратэгія, якая нам патрэбная цяпер, і мы павінны вот гэтую рамку, да, такую нейкай вот аналітычнасці, рэалістычнасці, факталагічнасці трымаць, і я спадзяюся, што мы служым вось гэтаму адной гэтай задачы, адной мэце ў сваёй інфармацыйнай дзейнасці. І я таксама спадзяюся на гэта. Дзякуй вялікі. Вымушаны развітвацца з нашай госцяй, эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Натальяй Васілевіч. Яшчэ раз нагадываю ўсім пра тэлеграм-каналы і Наталья з 2 Л і хрысціянская візія не вайне. Подписывайтеся, каб сачыць за ўсім, што адбываецца у галіне рэлігіі і не толькі на гэтых каналах. Ну і безумоўна, каб не пропускаць наши стрымы, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і калі ёсць такая магчымасць, падтрымайце нашу працу. Ёсць у нас функція такая падтрымаць нас. Дзякуй вялікі, Наталья, до сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.